Добрый день, дорогие сябры. Мы працягваем цикл лекцый по генеалогии. І сённяшняя тэма ўжо будзе палягаць у плоскасці практыкі. Сёння мы будзем гаварыць непасрэдна пра тую методыку, якую я прапаную выкарыстоўваць на прыкладзе саслоўнай генеалогіі. Лекцыя, якая прагучыць сёння, яна будзе прысвечана сялянскай генеалогіі, а наступная лекцыя будзе прысвечана шляхецкай. Такой сялянская генеалогія тое, што безумоўна актуальна збольшага для кожнага жыхара Беларусі, бо сялянскія карані маюцца ў радаводзе 95% насельніцтва. Адпаведна, і тое, з якімі падводнымі камянямі сутыкаецца даследчык пры даследаванні ўласнага радаводу, актуальна ведаць многім. І сённяшняе даследаванне, сённяшні выступ я, канешне, будую на матэрыялах Нацыянальнага архіўнага фонду. Тыя матэрыялы, якія маюць гістарычны характар, датуюцца перыядам існавання Расійскай імперыі, то бок да 1917 года. І гэтыя матэрыялы яны захоўваюцца ў двух гістарычных архівах. Нацыянальны гістарычны архіў Беларусі ў Гродна і Нацыянальны гістарычны архіў Беларусі проста, але мы, каб адасабляць яго ад гродзенскага, называем яго мінскім нацыянальным гістарычным архівам Беларусі. І адпаведна, паколькі у свой час я працаваў у гэтым гістарычным архіве, дастаткова шмат менавіта там матэрыялаў знаходзіў па тэме сваіх даследаванняў, то адпаведна па матэрыялах Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі ў Мінску мы сёння і азнаёмімся з кантэнтам гістарычным. Значыць, якія непасрэдна тэрыторыі прадстаўленыя ў фондах гэтага архіва. Гэта Мінская губерня, Віцебская губерня, Магілёўская губерня, Цэнтральная Беларусь, Паўночная Беларусь, Усходняя Беларусь. Гэта тэрыторыя, якая збольшага у міжваенны перыяд належала да БССР, Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. І так, пачнем мы з цэнтральнай губерні, з Мінскай губерні, якая адносілася да кіеўскага генерал-губернатарства. Гэта тэрыторыя, якая пэўным чынам адасабляецца ад беларускіх губерняў Віцебскай і Магілёўскай. І тут ёсць свая асаблівасць у дачыненні да фіксацыі сялянскіх прозвішчаў. Яны тут фіксуюцца з 16 стагоддзя да пачатку 20 стагоддзя. Адпаведна, ёсць пэўная прастора для того, каб разгарнуцца і выкарыстоўваць у якасці асноўнай адзінкі пошуку прозвішча. Разгарнуцца тут можна не толькі таму, што прозвішча ёсць у сялян, але і таму, што дастаткова добра захаваныя крыніцы. І так, якім чынам пры захаванасці метрык рэвізіі мы можам пабудаваць працу? Па-першае, праглядаць ад позніх метрычных кніг да ранніх. Это звычайнае гартанне спраў у чытальным зале архіва, цягам якой мы выяўляем запісы аб прамых продках. Звычайна метрыкі таго перыяда збольшага яны складзены на рускай мове і вялікіх праблем у даследчыка не выклікаюць. Ад 1917 года, калі ёсць заміжваенны перыяд метрыкі, то, канешне ж, і з імі знаёмімся. І да 1860-х гадоў мы праводзім пошук. Затым ужо можна працягваць шукаць па метрыках, але ёсць рэвізскія сказкі, матэрыялы перапісаў насельніцтва, якія на падаткам абкладзеныя станы складаліся ў перыяд з канца 18 стагоддзя па сярэдзіну 19 стагоддзя ў дачыненні да беларускіх тэрыторый. Гэта рэвізіі 1895 года, 1811, 1816, 1834, 1850 і 1858. І ось паколькі фонд Мінскай казённай палаты, якая складала рэвізскія сказкі, захоўвала іх, улічвала іх, ён захаваўся дастаткова добра.
вельмі добрая захаванасць гэтага фонда, то адпаведна пры наяўнасці гэтай падборкі мы можам сялянскі радавод увесці на сярэдзіну 18 стагоддзя. Адваротны напрамак даследавання, калі мы скажам, дайшоўшы да канца 18 стагоддзя, да сярэдзіны 18 стагоддзя, мусім падымаць ужо бакавыя лініі свайго радаводу, а не толькі прамую, па якой мы вялі пошук, то адпаведна гэты адваротны напрамак дарыць нам гэтае адгалінаванне. Мы з імі знаёмімся і разумеем, што тыя людзі, з якімі нашыя прадзяды, прабабулі пражывалі ў адной вёсцы з адным прозвішчам, не аднафамільцы, а родзічы. Месцамі, канешне, яны будуць аднафамільцамі, але вось такое даследаванне у два бакі, у глыбіню і ў шырыню, яно адкрые нам праўду на тое, ці былі гэтыя людзі аднафамільцамі. І далей таксама важна сказаць, што калі мы апрацоўваем гістарычныя дакументы, то вельмі важна падаваць інфармацыю цалкам з гэтага гістарычнага дакумента, выпісваць усю інфармацыю, то бок перадача ўсяго тэксту, яна вельмі дапамагае. Асабліва важна заўсёды пазначаць крыніцу інфармацыі. Гэта дастаткова папулярная памылка, таму фонд, вопіс, справа і нумар аркуша, на якім патрэбныя звесткі, гэта тыя архіўныя пазіцыі, якія неабходна занатоўваць. Наша лекцыя суправаджаецца ілюстрацыямі, адпаведна, вы можаце бачыць прыклады генеалагічных дакументаў, адпаведна, прыклад метрычнай кнігі Мінскага павета Мінскай губерні за 1860 год прадстаўлена, вось так яна выглядае. Таксама рэвізская сказка на сялян Слуцкага павета 1858 года, вось так яна выглядае. Справа уносіліся звесткі на жанчын, злева уносіліся звесткі на мужчын. На мужчын інфармацыі болей, бо мужчыны прызываліся ў рэкруты, яны ж фактычна і залічваліся як асноўная адзінка падаткаабкладання. Адпаведна, іх улік быў вельмі важны. Азначалася як адбыццё рэкруты, так і смерць, перасяленне з іншага двара або бегства ад памешчыка. Фонд захавання метрык рэвізій. Гэта, па-першае, метрычныя кнігі Мінская духоўная праваслаўная, Мінская духоўная рымска-каталіцкая кансісторыя, Магілёўская духоўная праваслаўная, Магілёўская духоўная рымска-каталіцкая кансісторыя і Поўжская духоўная праваслаўная кансісторыя. Таксама асобныя фонды благачыні, цэркваў, дэканатаў, там захоўваюцца метрычныя кнігі, але не трэба думаць, што гэта адзіная крыніца інфармацыі канфесійнага ўліку. Пры цэрквах, касцёлах і іншых культавых установах іншых хрысціянскіх і рэлігійных дэнамінацый складаліся таксама іншыя віды крыніц. Пры праваслаўных цэрквах, напрыклад, гэта былі так званыя спавядальныя ведамасці, спаведныя ведамасці. Таксама гэта былі шлюбныя экзамены або шлюбныя пратаколы і многа іншых крыніц, пра якія мы ўжо гаворку вялі ў папярэдніх нашых лекцыях. Таму я раю глядзець контент нашага канала. Рэвізскія сказкі гэта некалькі фондаў, якія прысвечаны кожнай сваёй губерніі. Мінская губернская казённая палата, Магілёўская губернская казённая палата і Віцебская губернская казённая палата найлепш захаваўся комплекс дакументаў Мінскай губернскай казённай палаты, фонд 333. Што датычыць фондаў Магілёўскай і Віцебскай, то яны больш пашкоджаныя. Адваротны шлях даследавання даволі часта дапамагае нам цалкам паглядзець на свой радавод, скажам, на нашчадкаў тых людзей, якія згадваюцца ў рэвізскай сказцы 1858 года, калі мы розныя галіны можам пабачыць і зразумець, што тыя людзі, якія нам здаваліся аднафамільцамі, зусім нам не аднафамільцы. І вось на ілюстрацыі якраз прадстаўлена, што мы ведаем да таго, як адбыліся пошукі ўглыб, і што ў выніку атрымалася, калі мы наблізіліся да таго перыяду, асвятлілі той перыяд, які быў для нас загадкавым.
то бок перыяд першай паловы 19 стагоддзя і другой паловы 18 стагоддзя. Прыклад стварэння радаводу. Вельмі шмат будзе ілюстрацыі з магчымасцю паглядзець, як выглядае канчатковы прадукт, калі ў графічнай форме яго выявіць. І вось прыклад пабудовы радаводу сялян Слуцкага павета, мястэчка Пагост Пагосцкай воласці, цяпер гэта Салігорскі раён. Гэта радавод, які даведзены да пачатку 18 стагоддзя і тычыцца паншчыных сялян Труханаў, пабудавана на падставе метрычных кніг Пагосцкай царквы і рывіцкіх сказак «Маёнтак Пагост». Таксама выкарыстаны інвентары сярэдзіны 18 стагоддзя і афіцыйны інвентар, які складаўся дзяржавай у 1842 годзе. Што датычыць інвентару 18 стагоддзя, трэба сказаць, што яны складаліся якраз такі памешчыкамі, валоданне якіх Пагост знаходзіўся. Аналагічны радавод сялян Новікаў Пратасеняў. Па гэтым радаводзе на падставе гэтай ілюстрацыі можна назіраць працэс змены прозвішча. З прозвішча Новік на прозвішча Пратасеня. Гэта дастаткова цікавая з'ява, якая мною як даследчыкам генеалогіі даследуецца, якім чынам адбываўся гэты працэс змены прозвішчаў па рывіцкіх сказках і метрычных кнігах. Але на гэту тэму мы сёння гаварыць не будзем, бо тэма гэта асобная. Я хацеў бы падкрэсліць, што вельмі важліва занатоўваць інфармацыю з дакумента такім чынам, каб уся інфармацыя, якая у ім маецца, фіксуецца, яна фіксавалася і вамі. Таму я прывёў на наступнай ілюстрацыі прыклад таго, як правільна занатаваць надпіс і як неправільна. Вось справа прадстаўлена якраз прыклад таго, як неправільна занатоўваць, і чырвоным вылучаны словы, якія могуць быць прапушчаны пры запісе, пры стварэнні гэтага запісу ўжо непасрэдна вамі, калі вы яго перапісваеце. Так вось правільна гэта разгорнута падаваць усю інфармацыю, што бацькі народжанага чалавека з'яўляліся жыхарамі такой-то вёскі, такога-то павета, што ўспрыемнікі таксама былі ураджэнцамі і жыхарамі гэтага населенага пункта, і хто здзяйсняў абрад хрышчэння, таксама важна падаваць. Гэтыя звесткі могуць спатрэбіцца, скажем, калі вы пажадаеце займацца рэгіянальнай гісторыяй, вам будзе цікава, хто быў святаром у той ці іншай царкве. І наколькі вядомы род гэтага чалавека, яго нашчадкі ці ён сам. Асаблівасці пошуку па Мінскай, Магілёўскай і Віцебскай губернях у тым выпадку, калі метрычныя кнігі, за якія мы чапляемся з 1866 по 1917 год, проста не захаваліся. Яны могуць не захавацца, і віной усяму падзеі Другой сусветнай вайны, Вялікай Айчыннай вайны, калі вялікі пласт матэрыялу, што захоўваўся, як правіла, пры ЗАГСах захоўваліся пры раённых архівах, ён быў страчаны. Па некаторых раёнах яго захавалі, а па некаторых ён быў страчаны. Асабліва моцна пацярпела Віцебская вобласць сучасная, менш пацярпела Мінская, але страты ёсць у кожнай з гэтых абласцей. Так вось, якія ж крыніцы могуць лічыцца альтэрнатыўнымі? Гэта разнастайныя матэрыялы губернскіх павятовых валасных фондаў, дзякуючы якім мы спрабуем знайсці звязку паміж людзьмі, якія былі народжаны ў 1920-1930 гады, пра якіх мы ведаем, ці пакаленне іх бацькоў, якія народжаны ў 1890-1900 гады, з тым пакаленнем, якое было народжана да адмены прыгоннага права ў 1861 годзе. Звычайна нам патрэбна імя па бацьку таго чалавека, які нарадзіўся ў 1870-е, каб у рывіцкіх сказках знайсці яго бацьку.
або знайсці самого гэтага чалавека ў метрычных кнігах, якія захаваліся за пачатак 1860-х гадоў. Такім чынам, знайшоўшы яго, мы можам весці радавод далей. Але гэта проста, калі, скажам, прозвішча не вельмі распаўсюджанае, ці імя не вельмі папулярнае. Калі, скажам, у вёсцы ў адзін час пражывалі цёзкі з адным прозвішчам ці з адным іменем, то справа ускладняецца. Пры пошуку выкарыстоўваем усе магчымыя зачэпкі. Гэтая пошукавая справа дастаткова сур'ёзна павышае ўзровень логікі, бо патрабуе моцных інтэлектуальных намаганняў, дасціпнасці, кемлівасці, і гэта сапраўдная даследчыцкая работа. На наступнай ілюстрацыі прадстаўлены найбольш актуальныя губернскія фонды, дзе можа быць патрэбная інфармацыя. Таксама адзначу, што характарыстыка складу гэтых фондаў яна прысутнічае ў анатацыях на сайце Архіва Беларусі ў раздзеле «Фондавы каталог». Гэта, як правіла, фонды губернскага кшталту. Далучэнне альтэрнатыўных крыніц да ўстанаўлення сувязі паміж вядомай інфармацыяй і ірвійскімі сказкамі можа адбывацца на падставе тых відаў дакументаў, якія, у прынцыпе, у фондзе прадстаўлены не вельмі добра, у нацыянальным архіўным фондзе маю на ўвазе, але па вашай мясцовасці яны могуць быць захаваныя. Напрыклад, род сялян Даражкоў з вёскі Кулікі Смілоўскай воласці Гомельскага павета, цяпер гэта Чэрвеньскі раён, удалося даследаваць менавіта дзякуючы таму, што пасямейныя спісы захаваліся, але захаваліся не ў асобных справах у фондзе той установы, якая складала гэтыя пасямейныя спісы, валасное праўленне. Яны захаваліся як падшыўкі да судовых спраў, чаму вельмі важна судовыя справы заўсёды мець на ўвазе, бо пасямейныя спісы маглі запрошваць судовыя органы, і, адпаведна, пасямейныя спісы там і захоўваюцца. Фонд Мінскага круговага суда, дзе гэты пасямейны спіс дастаткова падрабязны, з усімі датамі, звязанымі з прадстаўнікамі мужчынскага пола, ён захаваўся вельмі добра. Ён захаваўся у колькасці амаль 24 тысяч адзінак захавання справ, судовых справ, і таму іх, канешне, неабходна прапрацоўваць. Я заўсёды кажу, што 85%, 90% верагоднасці, што калі вы паходзіце з Мінскай губерні, то вы сваіх продкаў ці родзічаў адшукаеце ў гэтых крыніцах. Калі ніяк пацярпелых і абвінавачаных, то як сведкаў. Пры генеалагічных даследаваннях вельмі варта выкарыстоўваць дэталі. Калі я даследаваў радавод Володзіміра Караткевіча, род сялян кароткіх з вёскі Барсукі Высоцкай воласці Рашанскага павета, я знайшоў цікавы дакумент, які тычыцца адной з гэтых сем'яў. Там быў прадстаўлены пасямейны спіс, дзе была пазначана ўдава Агрыпіна Сцяпанова Кароткая з сваімі сынамі. З той жа справы бачна, што у сыноў прозвішча было, імя па бацьку было Філіпавы, але незразумела тады, як было імя па бацьку іх бацькі. Адпаведна, немагчыма было звязаць чалавека, народжанага ў 1860-е гады, з ірвійскімі сказкамі. І дзякуючы таму, што ў гэтым пасямейным спісе была пазначана Кузьмы цётка, якую звалі Наталія Яковлева, імя яе па бацьку не супадае з іменем па бацьку Агрыпіны Сцяпановай маці, значыць, гэта была якраз такі сястра з боку бацькі, значыць, Філіп быў Яковлевіч. Вось гэтая акалічнасць, якая можа быць не ўлічана па першым праглядзе дакумента, яна вельмі важная, тому што такім чынам мы дазнаемся, што бацькам Філіпа быў Якаў, які якраз такі заспеў ірвійскую сказку 1858 года, і, адпаведна, ў гэтай рэвізіі яго можна знайсці. Значыць, яшчэ які можна прыклад стварэння радаводу прадаставіць вашай увазе, гэта радавод сялян Качкароў з вёскі Грабавец Ястрабінскай воласці Новагрудскага павета.
а цяпер гэта, здаецца, Баранавіцкі раён. Гэты радавод пабудаваны на падставе метрычных кніг Велікалужскай царквы Новагрудскага павета за міжваенны перыяд і рыўскіх сказак з 1811 по 1858 год. Звяртаю вашу увагу, што перыяд з 1859 по 1919 гады ён адсутнічае. Цяжка па ім знайсці інфармацыю па той прычыне, што матэрыялы канфесійнага ўліку не прадстаўлены. Матэрыялы, якія звязаныя з дзейнасцю валасных праўленняў, гэта пасямейныя спісы, пра якія я ўжо казаў, яны таксама не прадстаўлены. І што тады рабіць? Тады выкарыстоўваць тыя зашыткі, якія прадастаўляюцца метрычнымі кнігамі. А ў метрычных кнігах міжваеннага перыяду дастаткова часта пазначалі таксама і год нараджэння таго чалавека, які, не год нараджэння, хутчэй пазначалі сям'ю, з якой выйшаў чалавек, які, скажам, азначаны ў метрычнай кнізе памерлых. Там пазначана, чый ён сын, пазначаны яго бацькі і нават, акрамя імёнаў, пазначана дзявочае прозвішча маці. Дзякуючы гэтаму можна рабіць ужо пэўнае назіранне. Таксама ўзрост пазначаны, ўзрост дае магчымасць высветліць, калі ён нарадзіўся і калі жылі яго бацькі. Такім чынам мы можам зрабіць пэўную накідку на гістарычны адрэзак і высветліць, што Сідар, калі ён быў народжаны ў 1860 годзе прыкладна, быў сынам Грыгорыя і Еўхіміі Скусцінскіх, то, адпаведна, Грыгорый можа быць знойдзены ў рэвійскай сказцы. Сапраўды, мы глядзім рэвійскую сказку 1858 года і знаходзім там Грыгорыя Кашкара і нават двух. Але адзін быў у рэкрутах з 1854 года, наўрад ці ён паспеў вярнуцца па той прычыне, што ў 50-е гады служылі яшчэ 10 гадоў. Адпаведна, калі вярнуцца ён не паспеў, то тады на ролю бацькі прэтэндуе толькі адзін Грыгорый Кашкар, Григорий Іванович Кашкар, і вось яго радавод да прадзеда ён прадэманстраваны вашай увазе. Магілёўская губерня таксама няпросты выпадак пры адсутнасці метрычных кніг па рэгіёне. Але дзякуючы таму, што ёсць матэрыялы савецкіх перапісаў 1925-1926 гадоў, таксама прысутнічае выкупленая дамова ад 5 верасня 1863 года памешчыцы Сафіі Манкевіч з сялянамі вёскі Ілюхіна. Прысутнічаюць рэвійскія сказкі па гэтай вёсцы за 1834-1850 гады. Мы можам ўсё ж такі зрабіць даследаванне і вывесці радавод на канец 18 стагоддзя. У дадзеным канкрэтным выпадку рабіць гэта было дастаткова праблематычна, бо вельмі кепска захавалася рэвійская сказка 1850 года. Яна была моцна пашкоджана, і таму давялося супастаўляць звесткі з спіса гаспадарак за 1925 год з матэрыяламі рэвійскай сказкі у кепскім стане прадстаўленай за 1850. Менавіта планіроўка двароў, супадзенне з імёнамі. Імёны па бацьку нас цікавілі ў дачыненні да перапіса 1925 года, і імёны вось гэтых самых магчымых бацькоў гаспадароў з 25 года, якія былі дзецьмі на момант 1858. І такім чынам удалося высветліць, што браты Якаў і Лявон Кохановы, яны сапраўды ў Ілюхіне жылі разам, іх нашчадкі згадваюцца ў матэрыялах перапісаў, і, адпаведна, удалося капнуць іх радавод да дзеда Кузьмы. Віцебская губерня – гэта сялянік Дарашкевіч з колішняй Вымнянскай воласці, Віцебскага павета, Віцебская губерня. Тут даследаванне таксама
пайшло нетрывіяльным шляхам. Не захавалася метрычных кніг за 1860-1910 гады, няма ніякіх пасямейных спісаў воласных праўленняў. Адпаведна, прыйшлося высвятляць, якім жа чынам можна даследаваць радавод. Атрымалася так, што Матвей Дарашкевіч, фактычны родапачынальнік, быў прыпісаны да віцебскіх мяшчан. Пра гэта я дазнаўся, дзякуючы спісам, якія складаліся у пачатку 19 стагоддзя, 20 стагоддзя ў дачыненні да землеўласнікаў Віцебскай губерні. Таксама у спісах выбаршчыкаў у 4-ю дзяржаўную думу праходзілі Дарашкевічы, там быў пазначаны іх мяшчанскі статус. І паколькі бліжэйшы горад это Віцебск, то адпаведна разумна было паглядзець фонд 2496 Віцебская гарадская ўправа, куды аднесены былі пасямейныя спісы Віцебскай мяшчанскай управы. І там прадстаўлены пасямейныя спісы на Дарашкевічаў. Але з гэтага толькі пачыналася галоўная інтрыга. Трэба было высветліць, дзе ж Дарашкевічы жылі на сярэдзіну 19 стагоддзя, адкуль паходзіў Матвей. І для гэтага былі паднятыя матэрыялы спіса гаспадарак 1925 года з тым, каб вызначыць, дзе ёсць прозвішча падобнае на Дарашкевіч. І сапраўды ў вёсцы Загарадна фальварка Амелянова, ўжо ў савецкі час это, канешне, была тэрыторыя Віцебскай акругі, там сапраўды пражывалі людзі з прозвішчам Дарошкін. Гэта паслужыла арыентырам. Я стаў даследаваць метрычныя кнігі Веляшковіцкай царквы за 1850-е гады. Таксама паглядзеў інвентар маёнтка Загарадна фальварка Емельянова. І за 1847 год і прыйшоў да высновы, што Матвей Дарашкевіч з'яўляўся сынам прыгонных сялян Адама і Агаф'і. Народжаны быў каля 1825 года. Паколькі ён быў пісарам у памешчыка, то бок атрымаў грамату, памешчык дараваў яму вольнасць яшчэ да адмены прыгоннага права, і Матвей прыпісаўся да мяшчан. З гэтага пачалося яго мяшчанства, хаця ў горадзе ён не жыў. Але нашчадкі і ён пісаліся мяшчанамі. Фактычна ён быў родапачынальнікам прозвішча Дарашкевіч, але канкрэтна яго продкі, верагодней за ўсё, мелі прозвішча Плутовіч. У матэрыялах Расійскай імперыі яны па прозвішчах вельмі рэдка пісаліся, аднак вось верагодна ягоны дзядзька Потап Дорофеев Плутовіч, ён праходзіць у армейскіх сказках за 1834-50 гады. Ну, адпаведна, Дорофей, дзед Матвей, бацька Потапа, ён пражываў у канцы 18-го, першай палове 19-го стагоддзя. Менавіта яго імя стала прозвішчам для Матвея. Цяпер будзем абагульняць асаблівасці пошуку па Магілёўскай і Віцебскай губернях пры кепскай захаванасці метрык і рэвізіі. Пошук адбываецца па альтэрнатыўных крыніцах, губернскіх, павятовых, валасных фондах, дзе могуць захавацца патрэбныя генеалагічныя матэрыялы. Найбольш запатрабаваныя фонды па Віцебскай губерні – гэта Віцебскае аддзяленне сялянскага пазямельнага банка, нумар 2510, дзякуючы судам, з якога сяляне маглі набываць зямлю і, адпаведна, пераязджаць на новае месца. Дзякуючы гэтаму мы можам высветліць, адкуль пераехалі сяляне на новае месца. Звычайна гэта былі тэрыторыі недалёк ад іх рэгіёна пражывання, але бывалі выпадкі, калі пераязджалі ў суседнія воласці, а то і ў суседнія паветы. По Магілёўскай губерні самы актуальны фонд – фонд Магілёўскай губернскай прысутнасці, фонд 2014. Больш правільная назва – Магілёўская губернская па сялянскіх справах прысутнасць. Гэта установа, якая разглядала розныя прашэнні сялян
напрыклад, спрашэнне аб перасяленні ў Сібір, у сувязі з якімі таксама складаліся пасямейныя спісы. Сюды траплялі і матэрыялы аб адмене прыгоннага права, іншыя дакументы сялянскага справоўства, напрыклад, нейкія інспіраваныя валаснымі судамі справы, звязаныя з выключэннем людзей з ліку прадстаўнікоў сялянскай абшчыны. І, канешне ж, не забываемся выкарыстоўваць дадзеныя тых метрак рэвізіі, якія захаваліся. Таксама вопыт уласных даследаванняў – гэта радавод пісьменніка Васіля Владзіміровича Быкова, над якім я працаваў 3 гады таму. Гэта радавод апублікаваны у часопісе «Герольд», а таксама у матэрыялах зборніка «Віцебскі край». Інвентар 1845 года прадстаўлены быў у наяўнасці ў захаванні матэрыялах Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі. Таксама былі прадстаўлены метрычныя кнігі Кубліцкай, Касьма-Дам'янаўскай царквы. І гэта фактычна асноўныя крыніцы інфармацыі, якія былі задзейнічаны падчас гістарычнага пошуку. На жаль, Васіль Владзімірович Быкаў у сваёй кнізе «Доўгая дарога дамоў» ён хаця і згадвае пра сваіх дзядоў, бабуль, але паімённых іх не называе. Аднак, паколькі мы ведаем, што бацька зваўся Владзімір Фёдорович і яго дату нараджэння мы таксама ведаем, то, адпаведна, дзеда звалі Фёдор Быкаў. Ён быў сезонным рабочым у Курляндыі, працаваў там на цагельных заводах, быў управляючым. Нарадзіўся ён у Кублічах. І вось важна было знайсці метрыку аб яго нараджэння. Верагодней за ўсё, менавіта ён адзначаны ў той самай метрычнай кнізе, у том самым метрычным запісу, які я яму і адводжу. Там напісана, што ў Івана Матвеева Быка нарадзіўся сын Фёдор. І, адпаведна, гэта нам адкрывае перспектыву даследаваць гэты самы інвентар за 1845 год па маёнтку Слабодка памешчыка Фелікса Штромберга, дзе пазначаецца сам Іван Бык, Янка Бык, і ягоны бацька Мацей, і там прысутнічае дзед Івана Аўлас. Адпаведна, дзякуючы таму, што Аўлас з іменем па бацьку праходзіць у гэтым інвентары, мы можам гаварыць аб тым, што радавод Васіля Быкава мы ведаем да Лук'яна Быка, які нарадзіўся ў другой палове 18 стагоддзя. Фактычна ён і заснаваў вёску, якая увайшла ў аналы гісторыі як вёска Бычкі. Вы можете задаць мне слушнае пытанне, што ж рабіць, калі не захаваліся рэвійскія сказкі, метрычныя кнігі ўвогуле. Такія выпадкі, на жаль, сустракаюцца. Напрыклад, па Горскаму павету, па Быхаўскаму павету Магілёўскай губерніі. І вось у якасці ілюстрацыі якраз такі вопыт радаводу па Быхаўскім павеце. Тут я выкарыстоўваў разнастайныя матэрыялы, звязаныя з прашэннямі сялян у Быхаўскую павятовую землеўладкавальную камісію па пытаннях іх зямельнага ўладкавання у пачатку 20 стагоддзя па выніках Сталыпінскай рэформы. Таксама разнастайныя прыгаворы воласнога суда, пастановы воласнога схода Глузскага сельскага таварыства за 1911 год. Хаця дакументы прадстаўлены ў асноўным за пачатак 20 стагоддзя, з 1908 по 1913 год, але паколькі мы бачым там прозвішчы, у гэты перыяд прозвішчы ўжо фіксаваліся за сялянамі, замацаваныя перапісам 1897 года і папярэднімі пасямейнымі спісамі, якія складаліся з 1874 года. Прозвішча гэта ёсць, прозвішча Круталевіч, і праз супастаўленне імён па бацьку мы можам рабіць пэўныя высновы. Такія высновы зрабіць у мяне атрымалася, і такім чынам
родавод Круталевічаў з села Глухі удалося давесці да пачатку 19 стагоддзя, да Ісака Круталевіча, які нарадзіўся каля 1810 года. Здавалася б, крыніц вельмі мала, яны за позні час, але пэўная падборка звестак дазваляе рабіць нават такія доўгія рэйды ў мінулае. Хацеў бы падкрэсліць, што заўсёды вельмі важна не баяцца эксперыментаваць з інфармацыяй. Калі, скажам, вы ведаеце дакладную дату нараджэння свайго продка, скажам, у 1870 годзе яго імя па бацьку, то раннім продкам трэба лічыць не яго, а яго бацьку, якога вы ведаеце з імя па бацьку вядомага вам продка. То бок, калі Фёдор Матвеевич нарадзіўся ў 1870 годзе, значыць, быў Матвей, які нарадзіўся, верагодна за ўсё, каля 1840-го. Скажам так, 30 гадоў – гэта той узрост, які можна прыняць за аснову адліку. І, адпаведна, ад даты нараджэння мы адкідваем 30 гадоў і атрымліваем прыкладны дыяпазон дат нараджэння сапраўды найбольш ранняга продка. Якім я хацеў бы падзяліцца лайфхакамі па сялянскай генеалогіі, калі не захаваныя метрычныя кнігі з 1866 па 1917 год. Чаму я, ў прынцыпе, кажу пра гэту дату 1866-17 год? Справа ў тым, што пасля 17 года на тэрыторыі, на якой усталявалі сваю дзейнасць органы савецкай улады, на гэтай тэрыторыі ўжо дзейнічалі ЗАГСы. Метрычныя кнігі не вяліся, яны захоўваліся пры ЗАГСах за пэўны прамежак часу. Канешне, на момант 41 года, калі пачалася вайна, гэта быў перыяд у 75 гадоў. Адпаведна, метрычныя кнігі з 1866 года там захоўваліся. І вось калі ЗАГС свае матэрыялы не збярог, калі матэрыялы загінулі, то, адпаведна, у нас такая лакуна і маецца з гэтага года і да 17 года. Калі мы паглядзім вопіс дакументаў, якія захоўваліся ў 1942 годзе у гістарычным архіве ў Мінску, то там мы, прабачце, у архіве ЗАГС у Мінску, то там мы якраз і пабачым, што метрычныя кнігі за другую палову 60-х гадоў і пазнейшага перыяду яны былі прадстаўлены. І, адпаведна, што нам рабіць? Вельмі проста. Мы проста бярэм за аснову матэрыялы, якія захоўваюцца ў Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь, не блытаць іх з гістарычным архівам. Яны знаходзяцца ў матэрыялах гэтай установы. Гэта установа змяшчае матэрыялы па перыядзе 20-го стагоддзя. Зноў адсылаю да папярэдніх лекцый. Так вось, там змяшчаюцца матэрыялы спіса гаспадарак БССР за 1 студзеня 1925 года і усесаюзнага перапісу насельніцтва за 8 снежня 1926 года. Сем'і там змяшчаюцца з прозвішчамі, збольшага захаванасць выдатная. Мы можам выяўляць там патрэбныя сем'і, а затым ужо, калі напаткалі армейскую сказку за 1858 год па патрэбным населеным пункце, па патрэбным маёнтку на той час, то мы ўжо супастаўляем прозвішчы, якія згадваюцца ў адной рэвізіі, з прозвішчамі, якія згадваюцца ў другой, імёны па бацьку гаспадароў перапісаў 1920 года з тымі людзьмі, якія былі дзецьмі на момант 1858 года. Складанне, канешне, па Віцебскай і Магілёўскай губернях, бо ў сялян па гэтых тэрыторыях прозвішчы не пісаліся. Але і тут можна прыйсці да пэўных высноў, як паказала даследаванне родаводу Кохановых, пра якое я ўжо сказаў вышэй. Перад вами ілюстрацыя, прыклад таго, як мы праводзім гэтае параўнанне. 1925 год, сяло Целяшы, Слаўгарадскі раён Магілёўскай акругі і пералічаны гаспадары Кавалёва. І такіх двароў мы тут бачым 7. Адпаведна, узнікае пытанне,
дзе ж продкі гэтых людзей у рэвізіі 1850 года. Прайшло 75 гадоў паміж двума перапісамі. Адпаведна, гэтыя людзі збольшага, якія прадстаўлены ў 25 годзе, яны не народжаны былі ў 1850, але былі народжаныя іх бацькі, чые імёны па бацьку фігуруюць за гэтымі гаспадарамі. Так вось, мы знаходзім такім чынам патрэбны двор нумар 3 сяла Теляшы казённага маёнтка Гарадзец, дзе прадстаўлены бацькі Кавалёва Ефіма Гаўрылавіча і Кавалёва Фядота Семёновича. Семён Іванаў і Гаўрыла Радзівонаў. Далей, калі даследаваць метрычныя кнігі Теляшоўскай царквы, то мы зразумеем, чаму яны названы Кавалёвымі. Справа ў тым, што іх бацькі прыйшлі ў гэты двор, ажаніўшыся з іх агульнай маці, і, адпаведна, Семён быў ад першага шлюбу, Гаўрыла быў ад першага шлюбу, а Семён быў ад другога шлюбу. У бацькоў былі свае прозвішчы, але паколькі яны прыйшлі ў двор свайго цесця, то фактычна іх нашчадкі ўспадкавалі прозвішча, што было замацавана за гэтай сям'ёй. Як гэта адбылося? Вельмі проста. Пасля таго, як адмянілі прыгоннае права і ўсё насельніцтва мусіла быць залішана у склад валаснога праўлення, то пасямейныя спісы, якія складаліся ў 1874 годзе, уносілася найменне для канкрэтнага двара. Паколькі ведалі гэты двор як двор Кавалёвых, то адпаведна і запісалі і Гаўрылу, і Семёна, якія адносіліся да іншых сем'яў, чыста па прозвішчы бацькоў сваіх, іх запісалі Кавалёвымі. І вось так, такім парадкам прозвішча Кавалёў стала фіксавацца ў дачыненні да гэтай сям'і па пасямейных спісах. Напэўна, патрапіла і ў 1897 годзе матэрыялы перапісу ўсерасійскага. Па гэтай тэрыторыі ён не захаваўся. І далей прозвішча перакачавала ў 1920-е гады. Вось так менавіта выглядае гэтая схема, і мы тут з яе бачым, што Гаўрыла Кавалёў быў сынам Радзівона Хамлянова, а Семён Кавалёў быў сынам Івана Янчонка. Менавіта так па прозвішчах клікалі іх бацькоў. Першага мужа Варвары і другога мужа Варвара. Сама Варвара была дачкой Пелагіі Кавалёвай, яе бацька Кузьма Максімаў таксама быў прымаком. І дзе ж гэты самы Каваль, а гэты самы Каваль памёр у 1809 годзе, яго клікалі Сцяпан Нікіфараў, і вось сёння Каваль згадваецца ў метрычных кнігах Теляшоўскай царквы, якая, што дзіва для гэтай мясцовасці, захавала свае матэрыялы з 1877 па 1814 год. Таксама дапамаглі матэрыялы рэвізскіх сказак 1811-34 гадоў і інвентар сяла Теляшы, маёнтка Гарадзец Чэрэкаўскага павета за 1848 год. Яшчэ адзін прыклад супастаўлення – гэта ўжо сяляне Судзянковы Чэрэкаўскага павета, сяло Доўгавічы. У пасямейным спісе, які Максім Яўменаў Судзянкоў падаваў пры хадайніцтве перасялення ў Чарнаморскую губерню 10 жніўня 1904 года, у гэтым пасямейным спісе азначалася ўся яго сям'я, адпаведна вызначаўся яго ўзрост, і дзякуючы таму, што мы бачым узрост, мы таксама можам даследаваць гэту сям'ю ўглыб. Але тут мы ўжо параўноўваем звесткі з матэрыяламі спісу гаспадарак за 1 студзеня 1925 года, і мы сапраўды знаходзім сына Максіма Савелія сярод спісаў гаспадароў. Як мы бачым, сям'я ўсё ж такі нікуды не пераехала. Але матэрыялы аб перасяленнях іх трэба улічваць, асабліва ў дачыненні да Магілёўскай губерні, дзе яны добра захаваліся ў фондзе 2014. Таксама ў дачыненні да Мінскай губерні, дзе яны добра захаваліся ў фондах
242 и 1595. Што датычыць Віцебскай губерніі, то гэтых матэрыялаў фактычна не захавалася. На ілюстрацыі прадстаўлены радавод Судзянковых да першай паловы 18 стагоддзя, які пабудаваны якраз на падставе метрычных кніг з 1857 по 1917 год і армейскіх сказак за 1834-1850 гады. Варта сказаць, што мы прозвішча Судзянкова бачым не ва ўсіх дакументах, і в асноўным яно адкрываецца якраз такі на пачатку 20 стагоддзя. А у матэрыялах армейскіх сказак мы гэтага прозвішча не назіраем. І таксама ўжо завяршаючы, плаўна падыходзячы да завяршэння, я покажу вам дэманстрацыю таго, як магло прозвішча адрознівацца. У тым выпадку, калі ў рэвізіях яго ўсё ж такі запісалі, з той формы, якая ўвайшла ў матэрыялы савецкіх перапісаў 1920-х гадоў. Прадстаўлена, напрыклад, радаводная схема сялянскага роду Бусялёнкаў з вёскі Парадзіна Мсціслаўскага павета, пазней Мсціслаўскага раёна. Евхімій Бусялёнак згаданы ў 1925 годзе, а яго прадзед Іван Васильеў Басялёнак згаданы менавіта з такой формай прозвішча ў матэрыялах рэвізскай сказкі. Таксама сяляне Дадзенкавы з вёскі Парадзіна. Тут мы бачым, што прозвішча змянілася на цэнтральна-расійскі ўхіл Дадзенкаў, хаця Григорыя Дадзенкава дзед быў Дмітрый Дадзёнак. Ёнак прозвішча вельмі папулярна на тэрыторыі Падняпроўя. Аналагічна Сільченка з 1925 года. Гэтыя людзі маюць за продка Пятра Селічонка, які нарадзіўся каля 1870 года. У матэрыялах рэвізіі праходзіць гэта сям'я менавіта пад такім прозвішчам, але Селічонак змянілася на Сільченку. У нас традыцыйная стэрэатыпічная думка, што калі прозвішча сканчаецца на онка-енка, то яно абавязкова тычыцца украінскага антропанімікона, хаця гэта, канешне, не так. Як паказваюць гэтыя прыклады, такія прозвішчы фарміраваліся і ў беларускім Падняпроўі. У нас па матэрыялах 1920-х гадоў бачна, што прозвішчы часта з гэтых формаў падняпроўскіх мяняліся на формы цэнтральна-расійскія. Яшчэ адзін прыклад сялення Трыгубенкавы. У метрычных кнігах, якія захаваліся па Мсціслаўскім павеце за канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, гэта сям'я менавіта так згадваецца. Адпаведна, цікава параўнаць, як яна праходзіць па савецкіх перапісах. І вось гэты такі сімбіятычны варыянт, з аднаго боку з канчаткам на «аў», Трыгубенкаў, а з другого боку все ж таки мы бачым, што форма падняпроўская Трыгубенка. Так вось гэтая форма Трыгубенкаў, яна была заменена ў 1920-е гады на форму больш кароткую Трыгубаў. Вось такі прыклад змены фамільнай традыцыі адбыўся. Самае апошняе, што важна ведаць кожнаму для того, каб вызначыць перспектыўнасць даследавання па сваёй тэрыторыі, гэта статыстыка паспяховых даследаванняў па канкрэтных паветах. І на маю думку, яна выглядае менавіта так. То бок найбольш паспяхова даследаваць свой радавод у дачыненні да Мінскай губерніі, гэта будзе пінскі павет, бо захаванасць крыніц па тэрыторыі сучаснага Пінскага раёна, Стольнага раёна, яна дастаткова высокая. Яна вельмі высокая у параўнанні з тэрыторыяй, скажам, Віцебскай ці Магілёўскай губерняў. Таму пінскі павет, ён тут на першым месцы, 99% таго, што вы хутчэй за ўсё радаслоўную сваю раскапаеце, шмат чаго даведаецеся пра дынаміку ў прозвішчах, пра багацце семінароднасных повязяў,
і, магчыма, пра судовыя справы сваіх продкаў, у тым ліку з радзівіламі. Далей Бабруйскі павет, 80% таго, што атрымаецца пошук правесці паспяхова. Далей Рэчыцкі, Барысаўскі, Ігуменскі, Мінскі на 6-м месцы, Слуцкі на 7-м, далей Мазырскі і Навагрудскі. Чаму гэтыя паветы на апошніх месцах? Іх рэйтынгу паспрыяла тое, што метрычныя кнігі па шэрагу раёнаў, якія ўваходзілі ў склад гэтых паветаў, яны проста вельмі кепска прадстаўлены ў нашым нацыянальным архіўным фондзе. І далей Магілёўская губерня. Гэта Мсціслаўскі павет, першае месца, чаму шмат прыкладаў мною было прыведзена па ім, 90% захаванасці. Далей Аршанскі павет, Клімавецкі, Чэрыкаўскі, Быхаўскі. І до другой паловы 18 стагоддзя вы наўрад ці дабярэцеся па Магілёўскім, Сенінскім, Гомельскім, Чаўскім паветах, бо матэрыялы першай паловы 19 стагоддзя па гэтых тэрыторыях адсутнічаюць. Па Магілёўскім павеце добра прадстаўлены метрыкі, але зноў-такі гэтыя метрыкі яны пачынаюцца з 1860-х гадоў. Ранейшых няма, адпаведна, знайсці там людзей, якія нарадзіліся ў першай палове 19 стагоддзя, вы зможаце, але у 18 стагоддзя наўрад ці. Тым больш не прадстаўлены прозвішчы ў гэтых метрыках. Таму такая нізкая статыстыка. Мсціслаўскі павет статыстыка высокая, таму што захаваліся і метрычныя кнігі, і рэвільскія сказкі. Па Віцебскай губерні я не праводжу такіх паралеляў, каб зусім вас не бянтэжыць, бо сапраўды гэта тэрыторыя, якая пры даследаванні дае найменшы выхлоп. Вось такая інфармацыя. Я падкрэслю, што ўсе гэтыя дакументы яны захоўваюцца ў складзе Нацыянальнага архіўнага фонду. Нацыянальны архіўны фонд уключае ў свой склад комплексы абодвух гістарычных архіваў. Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі ў Мінску, Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі ў Гродна. Але не трэба забываць, што матэрыялы па тэрыторыі Беларусі прадстаўлены таксама у архівах суседніх краін. Напрыклад, літоўскі дзяржаўны гістарычны архіў змяшчае матэрыялы па Віленскай губерні, у склад якой уваходзіла наша паўночна-заходняя Беларусь. Ад сучаснага Пастаўскага раёна да сучаснага Івеўскага раёна. Такім паўмесяцам, можна сказаць. Таму матэрыялы, якія там захоўваюцца, таксама павінны быць улічаны пры генеалагічных даследаваннях. Мяркую, што ўсё астатняе на тэму пошуку ў дачыненні да тэорыі і месцаў захавання генеалагічных крыніц я сказаў у папярэдніх маіх лекцыях. А што датычыць працягу, то працяг будзе зноў-такі практычным, і на наступнай лекцыі, як я вышэй казаў, мы пагаворым пра шляхецкі радавод. Дзякуй за ўвагу, падпісвайцеся на наш канал і ўсяго найлепшага, добрых пошукаў.